Піраміды ідэальныя. Бэй Юймін. Як толькі фараон Хуфу зышоў на трон каля 2575 года да нашай эры, пачаліся працы над яго усыпальняй. Галоўны архітэктар Хеміуну падлічыў, што яму спатрэбіцца 20 гадоў, каб завершыць магілу для фараона. Але ён не мог прадказаць таго, што гэты манумент будзе найвышэйшым у свеце наступныя 3800 гадоў. Каб стварыць вялікую піраміду, Хеміуну трэба было выкапаць канал даўжынёй 6,5 кіламетраў, здабыць велізарную колькасць вапняку і граніту. А яшчэ дастаць кіламетры вяроўкі, каб перасоўваць блокі. І да сёння трываюць спрэчкі наконт будаўнічых метадаў егіпцян. Але мы ведаем, што спярша Хеміуну патрэбна была пляцоўка. Егіпцяне бачылі ў заходзе сонца сімвал смерці, і акурат на заходнім баку Ніла было плато з цвёрдых парод. Яно магло трымаць піраміду лепш, чым рухомы пясок. А вось геніяльны крок, які зэканоміў час. Муляры выразалі само плато так, каб яно выглядала як камені ніжняй часткі піраміды. Калі падмурак быў гатовы, распачалося будаўніцтва. Праект патрабаваў да 25 000 працаўнікоў. На шчасце, у Хеміуну была наладжаная кадравая база. На працягу года егіпцяне мусілі адпрацаваць пэўны час на карысць уладаў. Таму людзі прыязджалі з усёй краіны зрабіць свой унёсак. А заняцца было чым. Ад вырабу інструментаў і адзежы для рабочых да кіравання або цяжкай фізічнай працы. Але насуперак папулярнаму міфу, піраміду будавалі не рабы. Насамрэч, гэтыя працаўнікі жылі і харчаваліся лепей, чым мог дазволіць сабе сярэдні грамадзянін. Каб пабудаваць піраміду за 20 гадоў, трэба было вырабляць, перавозіць і укладваць адзін каменны блок кожныя 3 хвіліны. 365 дзён на год. Работнікі працавалі па 10 гадзін на дзень, перацягваючы блокі з 2 кар'ераў. Адзін кар'ер быў бліжэйшы, але адтуль здабывалі жоўты вапняк, які быў прыдатны толькі для ўнутранай часткі піраміды. Камяні для вонкавага пакрыцця прывозілі з адлегласці 13 кіламетраў на 9-метровых санях з вялізных кедравых ствалоў. Падчас здабычы вапняк мяккі і лёгка расколваецца па роўнай лініі, але пасля ўзаемадзеяння з паветрам цвярдзее. Для працы патрэбны драўляныя малаткі і медныя разцы. Для піраміды выкарысталі больш за 2 мільёны камянёў да 80 тонн кожны. Фармуючы іх, нельга было памыляцца. Нават маленькая несастыкоўка ў фундаменце піраміды магла прывесці да катастрофы на вяршыні. Даследчыкі ведаюць, якія матэрыялы выкарыстоўвалі егіпцяне і як іх транспартавалі. Але сам працэс будаўніцтва застаецца загадкай. Большасць экспертаў сыходзіцца ў тым, што для дастаўкі блокаў выкарыстоўвалі вапняковыя пандусы, але існуе мноства тэорый наконт іх колькасці і пастаноўкі. Але вонкавая частка піраміды толькі палова справы. Фараон мог памерці ў любы момант, таму Хеміуну пастаянна быў патрэбны даступны пахавальны пакой. За час будаўніцтва ён зрабіў 3 пахавальныя пакоі. Апошні з іх вядомы як каралеўскі пакой. Гэта прасторная, выкладзеная гранітам камера з высокай столлю у самым сэрцы піраміды. У пакой вядзе калідор вышынёй 8,5 метраў, вялікая галерэя. Магчыма, яе выкарыстоўвалі для перамяшчэння гранітных блокаў у сярэдзіне піраміды накшталт ліфта. Граніт быў патрэбны для ўсіх бэлек піраміды. Ён мацнейшы за вапняк, але вельмі складаны ў апрацоўцы. Каб павольна надаць яму форму, карысталіся малаткамі з дыябазу. Пра гранітныя бэлькі трэба было паклапаціцца загадзя. Хеміуну адправіў працаваць над імі 500 чалавек, каб бэлькі былі гатовыя праз 12 гадоў. Каб піраміда не абвалілася пад уласнай вагой, над каралеўскім пакоем пабудавалі 5 гранітных узроўняў. Калі гэта складаная праца была скончана, усю піраміду абклалі вапняком і адпаліравалі камянямі і пяском да бляску. Нарэшце,
Зверху паклалі апошні блок. Пакрытая электрумам, вяршыня піраміды ззяла, як золата, нібы другое сонца Егіпта. Агучана студыяй «Гаварун». Шчыра дзякуем Мацею Маланцыялі Неваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце «Гаварун Бай». Новыя відэа выходзяць толькі дзякуючы вашым падпіскам.